хаце ад мышэй вялікі неспакой. І каб пазбавіцца ад прыкрасці такой, Цімох завёў кота. Каток удаўся любата. Вясёлы, жвавы, тапаткі. Уноч, калі святло пагасне, абыдзе ўсе куткі. Як толькі мыш дзе шасне, ён тут як тут. І мышцы той ужо капут у вострых кіпцюрах. Так на мышэй нагнаў ён страх, што ў хаце стала ціхата і адпачынак для кота. А Цімаха коту пашана, ад гаспадыні ласка, на снеданне яму смятана, кусочак добрый мяска. Кот на выгодзе раздабрэў, ён растасцеў і распаўнеў, і стаў не кот, кацішча. Яму ўжо цяжка ўзлезці на гарышча. Пакуль Цімох катом сваім хваліўся, зноў мышы ў хаце завяліся, але іх піску кот нібы не чуе. На печы ён і днюе, і начуе. Сядзіць, наставіўшы вусішчы і вылупіўшы ліхтары, хоць ты партрэт з яго твары. Не меўшы сораму ні крышку, патрабаваў, каб штодзень мышку яму давалі на абед. Каб з'еўшы ён, з прыемнасцю явіў, што сам яе злавіў. Бязглуздзіца, якой не бачыў свет, але ж давалі, здабывалі. І каб і гонар, і прэстыж кота падняць вышэй, сам гаспадар лавіў яму мышэй на кухні і ў падвале.